Пан Быкоўскі, Капытоўскі за мяжы тралюе, быццам ён пасланец боскі, Беларусь ратуе. Будзіць ён людзей вясковых, што жывуць у Мінску, што Расія супраць мовы адбярэ ў іх міску, што паганяць іх дадому з торбай у калгасы. За мяжой яны гатовы даць ім месца працы. Толькі ён не разумее і раве дарэмна. Мінск заўжды была Расія, там мова не трэба. За Расію гарадскія і супраць Еўропы, што ім мова хай загіне, яны не халопы. Што ім мова хай загіне, яны не халопы. Ачураліся адразу, як білет купілі, не шукаць у полі працу, дзяды іх прасілі. Іх Быкоўскі, Капытоўскі больш не ашукае. Там пануе кожны з вёскі і грошы складае. За Расію гарадскія і супраць Еўропы, што ім мова хай загіне, яны не халопы. Што ім мова хай загіне, яны не халопы. Свае палеткі, стой у полі ракам, не паедуць з Мінску дзеткі рай ствараць палякам.